Добры дзень, шаноўнае журы і ўдзельнікі конкурсу. Вас вітае тэатральны калектыў «Беларусічы» гімназіі нумар 1 гарадскога пасёлка Зэльва. Мы з задавальненнем прадстаўляем вашай увазе бытавую камедыю беларускага драматурга пачатку ХХ стагоддзя Каруся Каганца «Модны шляхцюк». П'еса пра тое, як не заўсёды трэба ганяцца за ўсім модным і чужым, а варта шанаваць сваё звычайнае і роднае. Дзеючыя персанажы і акцёры. Гаспадар Ян, Войтка Ягор. Яго дачка Ганна, Субаткоўская Анастасія. Модны шляхцюк Францішак, Марцута Павел. Якуб, сват Францішка, Лабовіч Ілья. Ігнась, сціплы хлопец, каханы Ганны, Драцэвіч Кірыл. Андрэй, сват Ігнася, Чэнскі Міхаіл. Сённяшняе наша выступленне — гэта тэатральны дэбют нашага юнага калектыву. Таму, як усе дэбютанты, мы ўпэўнены ў сабе, сваім таленце і артыстызме. Ну, а што з гэтага атрымаецца, мяркуйце самі. І так, невялікі шляхецкі засценак, хата гаспадара Яна. Добры вечар, госці, просім вас мілосці, добры вечар. Частуйся квасам на здароўе. Дзякуй, дзякуй, сваток. Еш на здароўе. Так-то оно то. Так. Эх, а ўсё ж па-людску не выходзіць. А што там за бяда такая? Бяда не бяда, а так, што яно не так, як трэба. А што? Дзела, бачыш, маю. Якое дзела да мяне маеш? Я, бачыш, ваша, я як бы за дзелам, а і пачаць не ведаю з чаго. Гавары, пане браце, якое такое дзела да мяне маеш? Так, бачыш, ваша, на добры лад сам павінен бы да вас прыйсці, а так то і пачаць не ведаю з чаго. Так, вось яно што. Да ўжо ж. А дзе ж маладзец? Чаму я не прыехаў? Ха, мода цяпер такая. Мода модаю, а звычай — гэта святое дзела. Затым-то і мне так цяжка. Ці то мне першыня сватацца, ці мала я на сваім веку паненак сасватаў. Бо, па праўдзе сказаўшы, у сватанні шчасце маю. Адно цяпер неяк язык у роце вязне. Так. Сам не ведаю, што рабіць, але мой кавалер так захацеў. Кепска гэта, кепска. Кажа, што мода цяпер такая, што па-нашаму не сватаюцца. А ён жа ў гэтым дзеле маракуе, бо хлопец вучоны, шмат свету бачыў, у горадзе бываў. Усялякай навукі набраўся, ды ўжо жыве не па-нашаму, але з культураю. А што гэта такое? Ну, культура. Куль, куль, куль. Неяк я ніяк не ўцямлю. Гэта імя жаночае ці што? Па праўдзе сказаць, то і сам не ведаю, што гэта такое. А навошта гаворыш таго, чаго сам не ведаеш? Навошта нам тыя думкі заморскія? У нас сваіх слоў не хапае. Не гневайся, гэта ён мяне так навучыў, каб адразу было відаць, што не абы-які кавалер. Штось мне неяк неспараўна. А хто гэты ваш заморскі паніч? Францішак. Які Францішак? Адкуль? Дык гэта, з Вішнёўкі карчэшчык. А, гэта Антона сын. Той, што гаспадаркі не любіць і найболей у горадзе бадзяецца? Для навукі, бачыш, усё. Ведаю я, якой навукі. За дзеўкамі валачыцца ды ў карты гуляць. Вось гэтых панічаў навукі. Ён мне казаў, чаго ён там вучыцца, але штось не вспомніў. Была праўда, да іржа з'ела. Ну дык як жа будзе? Пабачыма. Да і дачцы сваёй скажыце, каб не працівілася. Усё ж такі паніч бывалы, далікатны, не так, як нашы засцянковыя. Дачкі я няволіць не буду. Яна ў мяне адна. Вольную волю мае. Яна ў мяне і дома гаспадыня, і ў полі работніца. Мне галоўнае, каб хлопец не быў лайдак. А так я перашкод рабіць не буду. Але растлумачце ёй, што гэта не просты хлопец, а вучоны. Вучоны, вучоны, што тамака вучоны? Хочаце, самі намаўляйце. Я гаварыць не буду. А мо і пагавары з ёй. Ганна, Ганна, хадзі-ка, дзетка, сюды. Тата, клікалі мяне? Вось пан Якуб з табой пагаварыць хоча. Пан Якуб? Што, паненка, на мяне так дзівішся? Сядзь лепей, пагаварыма. Дзякуй, я магу і стоячы паслухаць. Памажыце, ваша пані Яне. Ханна, пан Паніцішак да цябе свата прыслаў. Ну, так што ж паненка на гэта скажа? Не ведаю. Падумай, паненка, ён жа і вучоны, і далікатны, і па-польску, і па-расійску гаварыць умее. Будзе ў горадзе жыць, з панамі таварыства вадзіць. Ого, так много. Будзеш, паненка, у дарагіх сукнях хадзіць, далікатную страву есці. Ну так што ж, паненка, маўчыш? Кажы, пойдзеш за Францішка? Не ведаю. Мне і дома добра. Не саромся, паненка. Ну што мне гэта ўсё? Ці мне дома дрэнна? Дрэнна не дрэнна, але векаваць пры мне не будзеш. Трэба ж калі-небудзь замуж выйсці. А калі б вам у горадзе добра пайшло, дык і бацьку ўзялі б к сабе, супачыў бы на старасці гадоў ад працы, а ў горадзе і памаліцца ёсць дзе. Ну, Ганна, а што ты на гэта? Бачыш, што з паненкай да ладу не дайду, бо саромецца. А сваю справу я споўніў, ды і то толькі праз памяць бацьку нябожчыка Францішкава. А сам бы я за гэткае сватаўство не ўзяўся. А цяпер, людцы добрыя, заставайцеся здаровы. Хай бацька з дачкой параіцца добра, а Францішак сам па адповедзь прыйдзе, калі ў яго мода такая. Бывайце здаровы. Ідзіце з Богам здаровы. Ну што, дачка, пайшла б за Ігнася? Та куды там? Але ж што з таго будзе, што ўсім адказваеш? Ці мне дома дрэнна? Не праганяйце мяне, татачка. Дрэнна, не дрэнна, але век маладая не будзеш. А што будзе, калі састарышся? Хто цябе тады замуж возьме? Я ўжо столькі не пражыву, сколькі пражыў. А калі прыйдзецца рукі злажыць, то хто табе ў помощь стане? Гаспадарку пакрыўдзіць. Пажывяце, тата, пажывяце. Ведаю, пра Ігнася думаеш. Ігнась не Ігнась, а за Францішка не пайду. А штось ты адразу свату не сказала? А где гэта відана? Каб дзеўка са сватам гаварыла, гэта ж сорам, мне б на ўсе застенкі засмяялі. Праўда, што яно табе неяк не выпадае. Але тату ўсё скажу, як на споведзі. За Францішка не пайду, бо яго тут усе знаюць, як кота аблупленага, усе яго толькі смяюцца з яго. Ніхто аб ім добрага слова не скажа. Ходзіць па-моднаму, увесь у чорным, сурдут доўгі, ззаду абрэзаны, як той чорт. А бачыш, а я гэтага і не ведаў. Бо тата ўсё або ў полі, або ў хаце, а я ведала, бо яго не раз сутыкала. Як сустрэну яго, аж жахнуся. А сабакі яго ненавідзяць горш, як воўка. Як убачаць яго, за паўвярсты аж за сценку дагоняць, ды калошы паабрываюць. Тьфу, сабака яго ненавідзіць, а я б яго замуж мела. Але ж кажуць, што ён вучоны. Вучоны, вучоны, рэпу ад бульбы не адрозніць, а гаворыць дык так, што і зразумець трудна. Нашай мовы саромеецца. Гэта брыдка, але хацелася б мне зяця прычакаць, унукаў бы гадаваў. Прычакайце, тата, прычакайце. Цяжка мне аднаму з гаспадаркай управляцца, а найміт і не свой чалавек, і дорага каштуе, і на сваю старану гатоў што перабраць. Ведама, мужык. Але, а хочаце мяне ў горад аддаць? Хто ў вас за гаспадыню будзе? Хто карову падоіць, хто свінням пакорміць, хто стравы вам зварыць? Я цябе не прымушаю. Тут я і радзілася, тут і матуля мая пахавана, тут я і застануся. Хто б тады за яе могілкай прыбраў? Зарасла б яна дзікім зеллем, і вам бы, матка, супакою не дала за тое, што адлучылі яе ад мяне. Ну не плач жа, не плач. Мне ён і самому дужа не падабаецца. Ведаю, што і пра Ігнася думаеш. Але ж ён не ідзе нешта сватацца. Але і да другіх не ідзе. А ты б яго хацела? Хацела, не хацела, але мне і з вамі добра. Выглянь, дачушка, каго гэта там сабакі апанавалі? Зосенька, абсцімаць іх. Чуть не сурдута не з'елі. Цэлых 5 рублёў жыду аддаў за яго. Але на такія злёты, дык і то дорага. Але жыду така, то я бы не жыў. Забяру Ганну ў горад, дам сабе з ёю рады, каб толькі пасаг у рукі прыбраць. Вот што. Тата! А дзе тата? Не вем. Добры вечар, паненка. А на co то паненка таты шукае? Можа, мы і без таты маглі бы паразмавіць? Я наўмысля таго і прыйшоў. Аб чым мы маем гаварыць? Калі дзела якое, тата на тое. Але ж няхай паненка пачакае. Без таты нам бэндзе свабодней будзе. Паненка ве, што пры тату не шыстка можна робіць. Паненка ўжо ве, чаго я тут прыйшоў? Не, не ведаю. Як то? Przecież тут был пан Якуб, он мне мовіў. Што вам пан Якуб мовіў, таго я не магу ведаць. Але ж паненка, я тут прыйшлась да паненкі сваты, а паненка гневася на мне, як на злего. Ці хто хіба ходзіць так у сваты? Ды сорам дзяўчыне прычыняе, дзверы заступае. Co бы то паненка до мне, як до хлопа гада. Чи бы то мы не мовились фізичні паразмавіць? Przecież паненка такі шляхетны естесь, а то па-простему і па-простему. Няхай сабе і па-простэму, няўжо ж крыва лепш, чым проста. Я, widzi паненка, не естесь просты. Я wszystko так cokolwiek rozumiem. А ў місті до школи ходилась, з różnymi панами знамся. Так powiedziawszy, я чоловік культурно wykształcony естесь. Так то мне ікс не выпадае так по-хлопску гадать, Галя ды Галя. Та на што ж вы, пані ж, за сценак прыйшлі? Нам гэтага ўсяго не трэба. Гэтых фізікаў, культураў, нам досі нашая мовы, нашы звычаі. То так, то паненка мне не chce? Пачакай, паненка, я патрафію паненка намовіць, што і маёй бэндзеш, а нікому не піснеш. А, ратуйце, ратуйце! А это что? Пан, адкуль гэта пан? Чым это пан тут яшчэ? А, ратуйце, паможыце, гэта дзяўчына, як яго ж ліха жалёная, забіць хоча! Вон, поганец, вон! Вон з маёй хаты! Дзякуй, што я абразы шаную і звычаі святыя. А ну, выносіся швидшей, а то часам і не вытрываю. Ну, яшчэ добра скончылася. Я баяўся, каб не было горай. А! Добра, тата, вызвалілі мяне ад гэтага гада. Праўду кажуць аб ім, што несамавіты. Вось гэта ваша моднае сватаўство. Ціха, тата, ціха. Чуеце, тата, званок чутно. Пошта ці што? Як бы да нас вярнулі. А мо і да нас. Тата, так гэта сваты, сваты едуць. О, вось гэта па-людску, па-гаспадарску. Але ж коні добрыя. А хто ж бы гэта быў? Так это Ігнась, Ігнась са сватам едзе. Ідзі, дзеўка, прыгарніся трохі, а то растрапалася з гэтым злодзеем тузаючыся. Ой, аж на галава кругом. Хай будзе пахвалёны. На векі векаў. Не ў лесе воўк здох, што ты да мяне заехаць вырашыў. Часу, кумачку, не было. Далібог, колькі раз збіраўся, всё неяк не выходзіла. Але ж ты сядай, пагаворым. Што чутно, як баба маецца, як дзеткі. Дзякуй, нічагутка, жывема памаленьку. Сам я, як дачка, Здаровенькія, дзякаваць Богу, але ж ты сядай нарэшце. То і дзякаваць. А калі будзеце купцам рады, тады і сяду. Хто мае тавар, той і купцам рад. А што да пані, то ці зойдземся, а так ласкаве просім. Калі так, то і аб цану змяркуемся, дасць Бог. Ну так што, не працівен ты, куме? Я? Не мне ж з Ігнасём жыць, а дачкі я няволіць не буду. Гэта-то так. Толькі перад тым, як таргавацца, трэба б тавару паглядзець. Пайду я паклічу яе. Ого, калі мы тут, яны самі праз акно таргуюцца. Кажы, дачка, ці хочаш Ігнася? Не ведаю, як тата скажа. Бач, якая пакорная, а то тут аднаго ўжо адправіла. Ну, пара падвячоркаваць. Ну, Ігнась, сядай, пагаворым. Дякую пану батьку, дякую. Трэба б нам старгавацца. А што таргавацца? Усё, што маю, то іх будзе. Гаспадарка Ігнасёва невялікая. Там і брат управіцца, а Ігнась пры мне будзе. То і добра, будзь, куме, здароў і дзяржыся крэпка. Ну, калі нам шчасце Бог прыслаў, пайду і суседзяў паклічу. Я з табой. Чуеш, Ігнась, сабакі брэшуць. Што за ліха? Цёмна, не відаць. Выйду пагляжу. Цябе сабакі не парвуць? Яны мяне ўжо знаюць. Нет, ты до нас лететь. Не вы шару хапіўшы. Тата! Тата, гэты хат опять на нас ідзе! А ліха ж матары маёй галавы. Хаты ён маёй не шануе. Ай, прыйдзецца мне яго сёння выправіць. А, злодзеі! Гэта вы павыпускалі сабаку на мяне? Ну, заплаціце ж вы мне за гэта! А ты тут не крычы, тут ёсць і старэйшыя за цябе. Ды такія, што цябе супакоіць патрапяць. А вы мне за одежду заплатите. Мало того, что надо мной тут надзекваліся, яшчэ і сабакамі нацкавалі. Ужо з гадзіну, як яго масць адсюль выйшаў. Ужо ў канцы застенку быў, як мяне сабакі апанавалі. Мае сабакі ў канцы застенку былі? Вашы ці не вашы, але вы мне ўсё роўна заплаціце, бо я у вас быў. Ніхто не зваў. Я ў паліцыю, я ў суд. Баюся я, як заяц рабой кабылы. Итак, сурдут 20 рублёў, портки 6 рублёў, а капелюш 2 рубли. То разом 28 рублёў. Платите, а не то ў суд подам и на вас, и на увесь ваш застенок. То мы ўсе плаціць будзем. А ўжо ж І все. за той брыль. И за той. Что ты робишь, дурню? Беларускую шапку. Мой капелюш попсовал. Я заплачу, гэта ўжо мой. Праўда, Ігнасёва, я сам табе заплачу. Але за тое, што ты мяне хочаш па шальмоцку ашукаць. Ты злупіць 28 рублёў за тое, што каштуе 10, праўду канчу. Дастанеш. І свае лапсардакі тут на месцы пакінеш. Что? Я ў полицию, я ў суд. На такога злодзея, як ты, суда ні божага, ні чалавечага няма. А ну, хлопцы, раздзеньце яго. А, не збирайте народа! А, поляки глядят! А! Тут паненак няма, толькі нашы дзяўчыны. Нет! А я не ведаю, што ў свеце чалавек не родзіцца. Глядзіце, гэта іх такая гарадская мода. Без кашулі ходзяць. Ну, братка, давай нагавіцы. Ой-ой-ой, поцарапала! Ну бяжы, бяжы, а то мы цябе і без нагавіц у горад адправім. Вось будзе мода дык мода. Понаехала гостей с иншеземных областей, Неправильных гостей с иншеземных областей. Пусть приедет.